прыйшла да зямлі на спатканне, захад скончыў агнём палаць, і дубы ў малочным тумане веліканамі ціха стаяць. Бач, агеньчыкі вёскі далёкай, бач, на ростане ўзняўся курган. Явар сумны адзінокі пахіліў задумёны стан. Кветка тут уначы расцвітае, водар мяккі пялёсткі льюць, і яе па роднаму краю кветкай матчынай людзі завуць. Я крануў яе ціха рукою, і пялёсткі спеў завялі, і паўсталі вакол чарадою усе паданні роднай зямлі. Пераспелае жыта плакала зярнятамі, а ў жыце стаялі шыбеніцы. Ішло лета 1863 года. Кардон, які абараняў супроць інсургентаў адзіны паром праз Дняпро, жыў нервова і напружана. А між тым баяцца не было прычыны. Цэнтр паўстання даўно перамясціўся на захад. Галоўны атрад паўстанцаў пры Дняпров'я быў разгромлен яшчэ на пачатку лета, і яго кіраўнік Усяслаў Грынкевіч быў узяты ў палон і асуджаны на смерць. Зараз ён сядзеў на гарадской гаўптвахце і чакаў. Яго павінны былі вылічыць, выспаведаць перад тварам усе даравальнага і толькі потым застрэліць, як сабаку. Хто гэта, чорт пабяры? Хто ўзняў страляніну? Семен, давай карту! Зараз, пан капітан! Здаецца, капітан Пора Леонович практыкуецца. Капітан Гораў! Камарад! Да зброі вісусы гусары! Руку набіваў. Адвучвацца нельга. Ці не жадаеце паглядзець, пан капітан? Давай! Нічога не разумею. Звычайны туз. Жалудовы? Ну, а вы паглядзіце лепей. Ну, туз жа быў віновы, а кулі зрабілі яго жалудовым. Капітан, гэта лепшае, што я калі-небудзь бачыў. Лухта, аднак параць. Трэба чакаць верабінай ночы. Самон, ідзі збірай на стол. Ёсць, пан капітан. Эй, ну. Какой яшчэ чорт нясе? Фельдъегер. З загадам генерала Фікельмонта. Тэрмінова на той бераг. Гэта для вас, пан капітан. Ну-ка, дай-ка сюды. Угу. На той бераг, хутка, і каб у мяне ў раз! Ёсць! У час прыспеў балезны. А то як грымнула б, дождж пачнецца, і фіць, загад генерала. Вось так, мил свет Юрий Александрович. Ну, ходим подсилкуемся. Там нас пательня со смаженными густерками чакае яшчэ тое сёе. Прошу! Война называется. Сумно, Юрочка. Мне б тады воевать, калі рабавалі.
Закосы валілі пад сябе дзяўчат. А тут замест усяго гэта капеечны віст і бацькоўскае пасячэнне пейзанаў. Здрабнела расійская гісторыя. Юрачка, вось калі вас не уходаюць мае суайчыннікі, і ты дажывеш да нейкага там часу, ты ўбачыш дажджы Леанідаў. Ну, гэта зорны дождж. Зямля пападае ў яго кожныя 33 гады. І вось тады лятуць Леаніды. Зялёныя, фасфарычныя. Быццам пан Бог, здзяцініўшы, шморгае тысячамі запалкі, глядзіць, ці ўсё яшчэ людзі льюць кроў. Вось так яны лятуць тысячагоддзі. І кожны раз, як пралетаюць, бачаць на зямлі тое ж самае. П'юць кроў, гвалцяць, круцяць хвастом. Добрыя людзі. Ваше высокородие. Чаго табе? Ваше высокородие. Вода прибывая. Ну? Рака пайшла стариком. Водомерная рейка под водой. Ну, так і добра. Дні два можам не чакаць. Мяцежнік, он ідзі, ідзі адсюль, ідзі. Ну, чаго табе яшчэ? Прохожие могут сунуться в воду на звычайном переезде через Старык. Да дозвольте мне караул поставить. Ніякіх каравулаў. Няхай не соваюцца ў ваду. Няхай вяртаюцца, ідзі адсюль. Слухаюся. Ніяких караулаў. Нехта прыехаў? Трэба сустрэць пані. Пані? На той берег, коли ласка. Сюды, праходзьце. Праходзьце, пані. На той берег, прошу вас. Прошу. Сядайте. Пейте чай. Сымон, Тут, пан капитан. форму, шклянку гарэлкі, коні выцерці. Дякую. Дякую вам на добрым слове, але я не могу. Падпарадкуйцеся, калі ласка. На той берег, я вельмі спяшаюся. За всю дорогу я толькі тут на цэлую гадзіну затрымалася. Давядзецца чакаць да раніцы. Загад Фікельмонта, ваенны час, пані. Інсургенты. Я не інсургент, я толькі жанчына, маці. Я спяшаюся да мужа. Шкадую, пані, але дапамагчы не магу. Палевы суд непрыемная штука і ёсць загад Фікельмонта. У мяне таксама загад. Яго сияцельства. Прачытайце. Так. Загад Муравьёва. О, так вы жонка Усяслава Грынкевіча? Так вы ж бачыце, што я вязу памілаванне. Будьце літасці. Замянілі пажыццёвай катаргай. Гэта такое шчасце. Ну, мужу варта было б думаць раней. Замест саламянай падушкі ён абдымаў бы зараз адну з самых прыгожых жанчын, якія мне даводзілася бачыць. Толькі на той бок. І праз гадзіну я там, і ён жывы. Вы можете загінуць пры пераправе. Я не баюся гэтага. Ну, я за вас таксама не баюся. Але я адказны за жыццё салдат. Я магу паехаць з ёю. Капітан. Вы адзін не здолееце. Не звяртайце ўвагі, пані. Гэта парыў сведчыць аб добрым сэрцы, але ў капітана Горава паранена рука. У бітве з інсургентамі. Капитан Поролянович, мне здаются подозронными ваши поводины. Капитан Горов, я забараняю вам. Вы пакуль што падначалены. Я паплыву, я добра плаваю. Я не дазволю вам. Майце літасць. Няўжо ў вас не было кахання?
Яшчэ 3 гады таму ён быў толькі маім жаніхом. Разумееце, вы ці ў вас слядзяш замість сэрца. Пані, усё гэта дарэмна. Чаго вы варты? Вы не разумееце нават, што ён не за сябе, што ён за народ. За вас, за гэтых бедных людзей. Гэта і ваш народ, пан капітан. Воля патрэбна ўсім двуногім. І нам, беларусам, рускім, палякам больш за ўсіх, бо мы штодня без яе паміраем у пакоі. Пані, я адпраўлю вас не на другі бераг, а за Казей у Магілёў, калі пачую яшчэ хоць слова ў гэтым стылі. Які ж вы нізкі чалавек. Сука! Леонович, капитан Леонович, это брыдко. Стой! Стойте! Так это я, Боров. Пан капитан, что вы гэткую ночь не спите? Не спится. Ты откуда, Иван? Московский. Земляки, значится. Ох, зараз на Пятніцкай кадрынка грае. Служанкі ля пад'ездаў щемкі лузаюць. Іван Вялікі непадалёк гарыць, аж вачам балюча. На развале книгами гандлюють. Иван, скажи, як переправиться через реку? Ну, то можно. Ты не думай, я не загадываю. Я сам с тобой поеду. Можна б і у начальніка кардона запытаць, але ён, відаць, заснуў. Чакай меня тут. Я зараз. Только тихо. Хто там? Это я. Збирайся, хутчэй, пані. І дзьмухніце на свечку. Хай думаюць, што вы спіцё. О, боже, боже. Иван! Иван, где ты? Тут я, тут. Давайте хутчэй. Хутчэй, пані. Дайте руку, хутчэй. Сюди, калі ласка. Ось сюди. Так. На ускос бери. На ускос. Не став бортом до хвалі. Чорт. Нічога не бачу. Ось. Ось так. До хвалі, бортом не треба. Так. Тягніться до берега. Фу. Все, пані. Все. Здається, приплили. Ну, барин, думав, потонем. Як же нам потонуть, коли мы несли життя? Ідіть ось туди, пані. Ми не можемо проводити вас. Дякую вам, дякую. За добрые руки, за сердце. Пані, прошу вас, ідіть. Хутко почне днеть. Дорогий, родный мой друг. Идите. Ну что вы? Я иду. Самі будете весловать. Я перепливу. Не треба, каб нас разом бачили, ваше високороддя. Не треба, Іван. Не треба. Дякую тобі. Война войною, а баб шкода. Вельми баб шкода. Так ви пливіть, а я приду потім на кордон поплавами. Ось і навальніця скончилася. Як тихо. Боже. Нават
рэкі цякуць малаком. І на гэтай благадатнай зямлі паміраць. І такой светлай раніцы чакаць смерці. Кто это там? Кто это на березе? Пора Леонович. Ну, нехай. Ну, нехай. Нехай. Капитан Горов, боюся, что вы даремно пошли на порушение присяги. Вайсковы загад не можа датычыць жанчыны, якая вязе літасць цара свайму мужу. І той не афіцэр, хто не дапаможа жанчыне ў такіх абставінах. Вы яшчэ хлопчык, капитан. И як лёгка яна вас окрутила, а? У яе загад графа Муравьёва. Вы лічыце, что наш граф так легко выпускае з петли людей? Не разумею вас. Яму просто прыкралі жаночыя просьбы. Яму да слёз хочется, каб яго лічылі высакародным. Каб хоць адна прыгожая жанчына лічыла вылюдкам не яго, а Фікельмонта. Што? Ён замяняе смяротную кару пажыццёвай катаргай і пасылае жанчыну. А за 2 гадзіны да гэтага з губернатарскай пошты пасылае фельд'егера, каб на месцы паспяшаліся. Дык вось і зараз фельд'егер яе апярэдзіў на 2 гадзіны. Дзе той фельд'егер? Да вы бачылі самі, як яго перавозілі праз Дняпро над вечоркам. Гэты улан прывёз мне загад. У што б там ні стала, затрымаць гэтую жанчыну да 3 гадзін раніцы. Хопіць час, каб асуджаны прыняў апошнюю літасць ад папа, памаліўся апошнюю ноч і дастатковы час пагайдаўся на шворцы. Ну што ж, я парушыў вам план. Яна ўсё ж паспее. Яна не можа не паспець. Ну, бадай мы зараз дазнаемся. О! Вось і наш герой фельд'егер падплывае да берага. Хадзі сюды. Паспеў. Так точно. Генерал Фікельмонт выказывае вам удзячнасць за дасканала выкананы загад. Жонку бачыў? Так точно. Спазнілася хвілін на 10. Гэты злачынец, вядома, яшчэ цёплы быў. Як? Плакала? Што? Не, толькі сказала: Божа, пакарай іх. Не шкадавала. Я б такую бабу, што мужа не шкадуе, кожны дзень лейцамі па тым месцы, адкуль ногі растуць. Твои домкі не пытаюць. Дазвольце ісці. Ідзі. Ёсць. Капитан. Капитан Пора Леонович, вы негодник. Ой, капитан. Капитан, вы забыліся на туз. Вы подлюга и негодник. Эй, ну што ж, гэтым рана ці позна павінна было скончыцца. Капитан, зайдите ў хату, возьмите стрэльбу и чакайте мяне на дорозе ў Турск, ля вярбы. Я вас догоню. Раю улічыць, мы идем на сяброўскае паляванне. На качак. Страляем по першаму крыку птушки, капитан. По першаму крыку. Хотела побачить вас, капитан, каб падзякаваць і развітацца. Вам не варта носить жалобу. Вы ж ведаеце, што Муравьёў забараніў нашэнне жалобных убораў. Мне ўсё адно.
І все ж накіньте паверх плашч другого колеру. Посты на дорогах подвоены з причины забойства капітана Пораляновича. Хто його забив? Я. Мы страляліся на сумленнай дуэлі. Куды вы? Зараз. У Вільню, до Мурав'єва. Я доб'юся ў яго аўдыенцыі і не пабаюся сказаць яму, што я думаю аб яго паводзінах. Гэта вельмі небяспечна. А вы яшчэ такая маладая. І для вас не цяпер, не зараз, але магчыма шчасце. Я ведаю. Ёсць многа добрых людзей, такіх як вы. Але што я магу зрабіць, калі мне ўсё жыццё будуць трызніцца тыя 10 хвілін, на якія я спазнілася? Дарагі мой чалавек, дай вам Бог шчасця за добрае сэрца. Шчасце з невядомай мне рускай жанчыны. Не трэба. Не трэба, пані. Маўчыце. Чым я магу аддзячыць за ўсё? Толькі словам. Дай вам Бог шчасця. І вам, і дзецям, і ўсім нашчадкам вашым. Дай Бог, каб мае ўнукі ніколі не варагавалі з вашымі. Бывайце, дарагі. Бывайце. Вось так скончылася гэта гісторыя. Ураган размёў чалавечае існаванне і не дазволіў сустрэцца зноў. Не скора ён зразумеў, што паром і жахлівая вераб'іная ноч былі водападзелам яго жыцця. А калі зразумеў, агарнула туга. У непатольнай цемры начэй усё часцей успамінаў кнігавак над лугамі, шэрыя завесы дажджу і рукі з доўгімі пальцамі. Рукі той, якая знікла, каб ніколі больш не сустрэцца з ім. У неасэнсаваным жаданні ажывіць гэтыя без таго жывыя ўспаміны, вярнуць страшны, самы лепшы час свайго жыцця, каб хоць трошкі перажыць неадольныя чары той зямлі, якая ляжыць недзе і кліча прызыўным клічам. Гораў браў паляўнічую стрэльбу і знікаў з Масквы. 16 лістапада 1866 года падчас адной з такіх уцечак ён, трохі паблукаўшы балотам, ішоў начным лесам з палявання. Ноч плыла над балотамі, і раптам у гэтай начы аднекуль з зеніту пакаціліся тысячы хуткіх зеленаватых знічак. Леаніды. Пра іх гаварыў Поралянович. Яны былі ў 33-м. Яны лятуць зараз. Калі яны прылятуць у 99-м, на парозе новага стагоддзя, я яшчэ буду жыць. Калі яны прылятуць у 1932 годзе, мяне ўжо не будзе. І нават мае дзеці не ўбачаць Леанідаў у 65-м годзе. А яны будуць ляцець і ляцець, сустракаючы ўсё новае і новае пакаленне. Што будзе тады? Праз 100 гадоў. Што? Ці далося б нам зразумець радасць
і боль тых людзей. Вось такое паданне жыве ў нашай сям'і. Што ў ім праўда, што фантазія. Але з пакалення ў пакаленне перадаюцца куфэрак з лялечным ірадам, скаваны з ланцуга пярсцёнак і сшытак успамінаў пра бабкі. Гэты куфэрак прайшоў і праз апошнюю вайну. Дом наш згарэў, а старая няня Марцэля вынесла яго і захавала. Паэтычная гісторыя. Сама ў радок просіцца. А Леаніды не вярнуліся на зямлю. Астраномы тлумачаць гэта тым, што Юпітер і Сатурн адцягнулі ў бок іхнюю арбіту. Во всякім разе, у лістападзе 1899 года холодны фосфорна-зялёны дождж не падаў на забытыя балаціны і лясы. Леаніды здрадзілі нашай зямлі. Урэшце, акрамя нас, паэтаў, ніхто занадта не засмуціўся гэтым. На зямлі хапала свайго болю і сваіх клопатаў. Думаю, што так. Андрэй, тады не палічы за нясціпласць, калі я скажу табе, мо не вельмі прыемнае. Ну? Марыя не тая жанчына, якая табе патрэбна. О, чаму гэта яна не тая? Не тая. Жанчына павінна радасць і запал даваць або боль, што, здаецца, лёг бы і памёр. А гэта што? Шэрае балота звычайнага. І горш за ўсё, што ты сам гэта адчуваеш, толькі не прызнаешся. Ты паглядзі на сябе. Знерваваны, прыбіты нейкі. Вершы бяскрылы і пачаў пісаць. Пакінь яе, пакуль не позна. Страшно, Янис, что я давно уже не кахаю нікога. Мне амаль усё адно, з кім быць. Слухай, што ўрэшце з табой такое? Мне, як сябру, ты, здаецца, мог бы расказаць? Ну, разумееш, у нас у раду ўсе палкі і заядлыя. Калі біцца, дык да смерці, калі кахаць, дык таксама да смерці. Калі памятаць, дык да апошняга каменя. Гэта было 10 гадоў таму. Яе звалі Алёна Століч. У 48-м мне было 20, а за плечыма, як і ў большасці з нашага пакалення, ляжала цэлае жыццё, вайна, партызанскі атрад, бадзянне, пасля цяжкага ранення па інтэрнатах, потым вяртанне ў родны горад, спалены, знішчаны, сустрэча з бацькамі. І вось аднойчы, у спякотны дзень, адчыніліся веснічкі і чарнявая, прыгожая дзяўчына пытаецца: гэта дом Грынкевічавых? А вы хто, пытаюся? Я Алёна Століч, а вы Андрэй? Боже мой, гэта была сяброўка маіх дзіцячых гульняў. Ну, тая, праз якую я атрымаў нямала штурхалёў. Але гэта зусім не падобнае да той. І пайшлі дні поўныя толькі Алёнай, сонцам, вершамі. У жніўні, незадоўга да вяселля, мы паехалі да Алёнчыных бацькоў у Мінск. Адтуль нас узяў падкінуць дамоў бацькаў сябар. Божа, якім шчасцем было адчуваць яе побач з сабою. Калі бліскавічна ляціць насустрач дарога, мільгаюць дрэвы, знікаючы з вачэй. Так прухка б'е ў твар цёплы, напоены пахам чабору, палыну, верасоў, ветрык.
Машина была открытая, и тому волосы Аленки аж летели на ветры. Я отчувал, что люблю все на свете. І тут я убачыў, як наперадзе, літаральна, за 20 крокаў выкаціў на шашу вялізны грузавік. Потым цемра. Мы з бацькам Алёнкі засталіся жывыя. Яе не стала. Вось так прайшло 10 год. А толькі ці жыў я? Хоць вучыўся, скончыў універсітэт, зараз зноў вучуся. Былі дзяўчаты. І ўсё ж была на зямлі адна. Адспявала сваю каротенькую, быў ластаўкі, песню. Вырвалася ў неба, як залатая мушка з лілеі, і адляцела кудысь у зеніт, куды мне няма дарогі. Ты і я, і пралеска у снах бурану, дрэўца, вішні ў ярасным агні, кропля на спине левиафана, радуга на крылах навальницы. Под 9 валом ветра снится, верось, что огнем обнял перун, павутинка у пекле навальницы. Откажи на вухо владару, як мне здужать ураган и ветер, вечный мой затятый страшный бой. Як мне моцному прожить на свете без тебе, тонюткой и слабой. Я вельми хочу тебе счастья. Полюбить тебе трэба. Вот что. Как же мог? Вось Мария, яна бадай любіць мяне. А вось я успомніў старое, ўжо доўга не змагу пайсці да яе. Выпей кавы. Слухай, Андрей, мне здаецца, табе павінна спадабацца адна жанчына. Ой, сват, кто такая? Ирина Горова. Ух, жанчына. Вось гэта чалавек. Сходи на яе лекцыю, чытае Салавей. На лекцыю? Ну не. Што я не чуў гэтых занудаў? У апошняй сваёй навуковай працы пад назвай «Удзеянне рускага флоту на рост грыбоў»? Не. Ну і свінеш ты, Андрей. Так што лепей замест таго, каб хадзіць на лекцыі, буду прыбаўляць па жмене ў скарбніцу дыяментаў беларускага прыгожага пісьменства. І ўсё ж ты схадзі. Вось схадзі якраз заўтра. Добрый день, Маша. День добрый. Ой, ты, однако, не спешаешься. Ни на лекции, ни до мяне. Ну, справы. Я вельмі зайздрошчу твайму уменню от за справамі забываць тую, каго кахаеш. Так я заходзіў. Ты спала.
Няўжо табе ўпершыню заходзіць да мяне, калі я сплю? Ой, Маш, мне не падабаецца, як ты са мной гаворыш. Я ніколі не казаў табе, што я кахаю. Нам проста добра, адно з адным. Мы не дзеці. Мы проста сябры. Ну, я працаваў абедзве ночі. Нельга заўжды быць разам. Зразумееш? Ты быў з кімсьці, з нейкай жанчынай. Маша, ну... Сорам казаць такое. Я не кахаю, але я вельмі добра стаўлюся да цябе. А я баюся, што цябе ў мяне забяруць. Мой, дарэмна ўсё гэта. Супакойся, ну я... Всё. Я пойду. Зараз мне трэба на лекцыю, я і так ўжо спазніўся. Ты прабач, ну, всё. Жорсткі, ты жорсткі. Жорсткі чалавек. Саскія штурхнула Рэмбрандта на той шлях, па якім ён пайшоў пасля яе смерці. Да гэтага пералому яго любілі ўсе. Ён ледзь спраўляўся з заказамі. Андрэй, сюды. Даруйце, калі ласка, дазвольце прысутнічаць. Калі ласка. Дякую. Пасля яе смерці ён зразумеў, што бюргеры хочуць золата і мармуровых калон. Хочуць карцін, якія прыемна казычаць нервы, а перад ім другі шлях. Выяўленне ўнутранага жыцця чалавека. І на гэтым шляху ён адзін. Прымірэння не было. Ну як? Пакуль не дрэнна. Голас прыемны. Спыніцца на шляху ён не мог. І з гэтай хвіліны карцінам яго было суджана застацца з ім да смерці. І гэта пасля славы. Гэта пра цябе. Вершы застануцца з табой. І першай з гэтых новых карцін стаў начны дазор. Гэта трывожнае пачуццё чагосьці, што вось-вось можа адбыцца. І людзі ідуць змагацца з гэтым чымсьці у імгле і цемры, яшчэ поўнай сілы, а праз гадзіну, магчыма, аддадзеныя невядомаму. Няўжо Рэмбрандт з'явіўся адзін? Няўжо ніхто не шукаў разам з ім? Не маглі ўзняцца да яго. Але шукалі. Вось Вермеер з Дельфта. Прасцей і натуральней нельга выявіць чалавека, але яго цікавіў толькі гэты, толькі адзін чалавек. А Рэмбрандт, ён агульначалавечы, як кожны геній. Рэмбрандт добра ведаў цану чалавека, нават у безвыходным адчаі. Ён ведаў, што дрэнных няма. І адзінае, што можа ўзняць чалавека, які апусціўся, гэта мастацтва. Яно з сумлення зямлі. Бог ты мой, гэта тое самае, што я думаў. У канцы жыцця у яго адбіраюць усё, акрамя карцін. Карціны нікому не патрэбны, нават крэдыторам. Паміраюць усе, каго ён любіць. І ўрэшце памірае ён сам, пакінуўшы нескончаным вяртанне блуднага сына. Ён пераможаны, але ён перамог. Дякую, Ірына Сергеевна. Вам спадабалася? Я рада гэтаму вельмі. Спадабалася не тое слово. Разумееце, у кожнага бываюць свае сполахі. І часам прыходзіць хвіліна, калі здаецца, што ты, нічога больш не можаш. Ты хоць перо з'еш, атрымаецца лухта. І гэта сапраўды пасля вялікіх страт. Не шкадуйце аб гэтым. Здароўе не вяртаецца. Пэўна, вы сапраўды на парозе чагосьці новага. І не пакутуеце часам, гэта цягнецца вельмі доўга і надта балюча. А у сапраўдных паэтаў праз вялікую тугу, праз абавязковую страту чагосьці вельмі дарагога. Такое са мной было. Я ведаю.
Я чытала вашу смерць на світанні. Але вы пакуль не знайшлі сябе, значыцца, гэта ўсё яшчэ прыйдзе. Магчыма, дзякуючы вашаму Рэмбранту. Ну, гэта ўжо занадта. Вы, здаецца, з тых, што знаходзяць дарогу самі. Толькі не бойцеся, калі на вас будуць шыпець. У ўсіх ёсць толькі адзін жорсткі суд. Суд над сабою. Яшчэ раз дзякую. Дзякую. Вы добры чалавек. Вас радасна слухаць. Хутка будзе экскурсія. Хачу пазнаёміць вас усіх са старажытным жывапісам. Буду рада, калі вы таксама паедзеце. А Рублёва будем глядеть? Дзеля гэтага і едзем. Да яшчэ дзеля Нэрлі. Откажите вы мне, Ирина Сергеевна. Кат ты здох. Чаго гэта на старажытных абразах твары у святых нейкія не рускія, не славянскія? Што не славянскі, што не славянскі? Яны візантыйскія, гэты твары грэчаскія. Ну дык што? Можа, і мастацтва гэта не рускае, запазычанае. Да не янец. Гэта ўсё ж чыста наша мастацтва. А абліччы здаюцца чужымі, таму што самы этнічны тып славяніна змяніўся за стагоддзі. Арабскі падарожнік, які ўпершыню пабачыў русаў, піша, што яны увесь натоўп станістыя, як пальмавы гай. У іх сапраўды былі доўгія ногі, вузкія тулавы, гожыя кісці рук. Зараз старажытны славянскі тып бадай, што лепей за ўсё збярогся там, дзе не было татар. На поўначы, а лепей за ўсё на Беларусі. Вось паглядзіце на нашага Андрэя. Ногі доўгія, нос праменькі, вочы вялізныя, як на іконах. Вочы ў мяне, як у саламандры, пукаты, ногі з-пад пахаў растуць. Неправда. Я не хлушу, вы сапраўды як анёл са старажытнай іконы. Гэтым і адрозніваецеся. Правда. Я пойду покуру ля дверей. Покуру. Давядзецца, Ірына Сергеевна, відаць, вам поверыць. Потому что гэта вы не першае кажаце мне. Тая, што ў смерці на світанні? Тая. Гэта жахліва. Я калісь таксама страціла вельмі блізкага чалавека. Амаль хлапчукі з вінтоўкамі супраць танкаў. А я яшчэ думала, чаго гэта вы не ажэніцеся. Па тыпу вы зусім не належыце да старых кавалераў. І не жаніцеся. Мастак павінен быць незалежным. А калі каханне? Вялікае пачуццё гэта зусім іншая справа. Але такое прыходзіць рэдка. І, на жаль, не да ўсіх. Спыніцеся, Костя. Тут мы выйдем. Тут? Я прошу, Сергеевна, я прошу. Андрей. Маша. О, што з табой зноў? Ты што, закахаўся ў гэтую? У Гораву? Якія ж гэта прыкметы, што я такі закаханы растлумач? Глядзіш на яе сабачымі вачыма, гатовы мастом перад ёй расцягнуцца. Слухай, такімі словамі не кідаюцца. Гэта ўсё адно, што гноем кідаць. Ой, брыдка глядзець на вас з вайвацам. Звіхайцеся каля гэтай, як два кабялькі. Ні сораму, ні гонару. А ўжо яна над вамі панствуе, дарвалася. Да не руш чалавека, не руш яе. Андрей, я прошу тебя, Андрей. Эй, хутчэй, не отставай. Іди. Я потым, я дагоню. Андрей, ну зразумей жа ты. Я кахаю. Ты вельмі кепска думаеш аб каханні, Маша. А я думаю аб ім высока. Ты іди. Іди, мне трэба пабыць аднаму. Ну, калі ласка. Бачыце, як усё проста і гарманічна ў гэтай маленькай царкве. Як арганічна зліваецца яна з наваколлем. Нібы плыве над зямлёй, як кветка, раскрытае небо. Як неапалімая купіна, палаючая белым агнём.
Гэта і ёсць тое, дзеля чаго варта жыць. Царква на нэрлі дзівы чалавечага генія. Ніякіх украс, толькі львы з чалавечымі лікамі глядзяць з верхавін 4 квадратных калон, і на іхных вуснах застыла таямніча сумная, хітраватая і ўсе разумеючая усмешка. Усё паўтараецца на зямлі. І толькі ты адна, непаўторная. Не, продкі нашы не адышлі, яны тут. І заўсёды будуць тут, як песня, якую мы атрымалі ад іх, як іхняя радасць і боль. Калісьці я памру, і калі я памру, калі рот мой, які спяваў і цалаваў, калі рукі мае, што рабілі і песцілі, будуць тлом і прахам, мой нябачны подых застанецца у гэтых белых мурах, як подыхі маіх продкаў. Ирина Сергеевна, знаете, я сегодня счастливый, вельми. Быццам нанова нарадзіўся на свет. І ён такі прамяністы, такі зіхатлівы. Дзякуйце таму невядомаму, што стварыў гэты цуд. І вам. Раскажыце пра сябе, пра сваю радзіму. Яна прыгожая. Яна лепшая ў свеце. А балоты? О, ну што ж, і балоты бываюць прыгожымі. Уначы па іх скача прывідная кавалькада, дзікае паляванне караля Стаха. Так кажуць народныя паданні. Коні не пакідаюць слядоў, а над галовамі конніка гарыць самотная зорка. Які дзіўны склад фантазіі. Так, фантазія незвычайная. І незвычайны лёс. Вы як-небудзь заходзьце да мяне. Пакажу карціны. Дякуй. Але ж вы днямі едзеце за мяжу. Потым у нас вакацыі. Ну, то заходзьце пасля вакацыі. Я пасля 12 заўсёды дома. Абавязкова. Где мой край, там, где вечную песню пее беловежа, там, где Неман на заходе помнить ворожую кровь, где на узвышших новоградских дремлют суровые вежи и вишневые хаты глядятся у широкий Днепро. Ты лежишь там, где синяя Припять ласкаво виется, где София плыве над Двиною нібы каравель, там, где сердце мое с першим кроком, як молот, заб'ецца, калі б нават сляпым і глухім я прыйшоў да цябе. Што сляпым? Нават мёртвым успомню высокія зоры, над ракою чырвонай цьмянай палёт кажаноў, белы ветрась на сініх, на гордых, як мора, азёрах, і бары акіяны, і неба разлівы ільноў. Дзе мой край? Там, дзе людзі ніколі не будуць рабамі, што за поліўку носяць ярмо ў безнадзейнай турме, дзе асілкі хлапцы маладымі ўзрастаюць дубамі,
а мужчыны, як скалы, ударыш і зломіцца меч. Не верится, что мой сын зноў дома. От што п'е чай са свайго старога кубка. Дзякуй Марцэлі, што зберагла. А я перад партызанамі, як адыходзілі, найбольш каштоўнае па ўспамінах ёй аддала. Дякую. Добра. Усё іншае пагарэла разам з домам. Нічога не шкадуем, толькі карцін і кніг шкада. Памятаеш, як я уначы прабіраўся на гарышча у адной кашулі, забіраўся з нагамі ў старое крэсла і чытаў. А на падлозе яблыкі ляжалі, на ўсянай саломе. А партрэты глядзяць, глядзяць, глядзяць. Ма, ты адчыні вунь твой куфэрак. Давай паглядзім, а? Давай. О, Боже мой. Якая жанчына. Як добра мастаку ўдалося перадаць вось мяккую жаночую пакорлівасць у спалучэнні са сціплай, але уладнай цвёрдасцю. Прыгажуня. І падумаць толькі, што я атрымаўся гэткай пачварай. Ты падобная на яе трошкі, а я не... Не, ты хутчэй на прадзеда падобны, так. Але скардзіцца табе няма на што. У цябе зусім яе вочы. І веі таксама яе. Толькі от у прабабкі вочы былі цёмныя. Мам, у нас на курсах, чытае курс па мастацтву, Горава, Ірына Горава. Не можа яна быць нашчадкам таго чалавека на пароме? Наўрад ці. Цёзак па прозвішчу шмат. Да таго ж нават, калі гэта так, яна не можа памятаць гэтага. Чаму? Ну, што-то мімалётная сустрэча на пароме, магчыма, нават цень кахання. Пра гэта не расказваюць дзецям. Мы запомнілі, таму што для нас гэта было як абвал. Ён разбурыў усё наша жыццё, аддаў майго бацьку ў чужы дом, дом ворага. Ты ж ведаеш, у бацькоў паўстанцаў адбіралі дзяцей? Не, вядома ж, не памятаю. А ты хацеў, каб памятала? О, ты занадта іхні, от тых, Грінкевічаў. Ты знойдзеш нешта. Яму можна будзе аддаць частку сваёй душы, а ты аддасі ўсяго сябе да канца. Всё адно, што гэта будзе, справы, вершы. А можа, жанчына? Ужо была Алёнка. Ну, ты тады быў амаль хлапчуком, а зараз ты мужчына. І гэта значна больш складана. І зараз, калі гэта выбухне, будзе вялікі пажар. Дай Бог толькі, каб гэта была дзяўчына, вартая кахання. Толькі гэтага я і прашу ў жыцця. Часам я думаю, што добра было б, каб ты ўсё жыццё кахаў тую бедную дзяўчыну. Знайшоў бы сабе дзяўчыну друга, якая паважала б тваю памяць пра яе і спакойна пражыў бы з ёю век. Але потым я ўспамінаю, што лёс даў мне такое няшчасце, як сына паэта, і я разумею, што ўсё гэта марныя думкі. Ма, я пойду. Схаджу до Днепра. Сходи, сынок.
Юрий Горов. Горова. Ирина Горова. Ой, что со мной? Здаецца, гэта прайшло. Няўжо? О, каханне маё бясконцае, не уцякай ад мяне, пашкадуй, за табой, як за светлым сонцам по штодённой дрыгве я иду. Чарада надо мной журавлиная, подо мною болот виры. Журавинами, журавинами кроў моя на куп'і гарыць. На шляху толькі чорная лотаць, а за мной ад маёй крыві утрапёна квітнеюць балоты, смолкай песень пярэстай любві. Роў сплывае, няма спакою, і калі упаду нежывы, красаванне кветак жывое застанецца на месцы другвы. Что вам? Мне Ирину Сергеевну? Жонки няма. У іх тэрміновая кансультацыя пайшла яшчэ ў 9 гадзін. Добра. Бывайте. Бывайте. Андрей? Ирина Сергеевна? Калі вы прыехалі, вы былі ў мяне. А вось я на кансультацыю. Вы ніколі не казалі аб мужа? А каму гэта цікава, акрамя мяне? Вы прабачце, што так атрымалася, запрасіла, а самой дому не аказалася. Вы зараз, відаць, спяшаецеся. Тады прыходзьце 27-га ў гэты ж час, добра? Што гэта? Читайте. І зараз, стоячы на парозе апошняй мяжы, прайшоўшы нясцерпна доўгі і цяжкі шлях, і я, страціўшы надзею і яшчэ многае, не губляю веру ў будучыню. У будучыню ў жыццё толькі таму, што была ноч на пароме. Суайчыннік у неразумнасці забіў наша жыццё, а вораг паспрабаваў дапамагчы, і, стоячы пад кулямі, да канца бараніў годнасць і сумленне чалавека. Юрый Гораў з Масквы. Хай бясхмарным будзе ягоны шлях. І, магчыма, унукі мае цеплынёю і адданасцю дапамогуць яго ўнукам, калі толькі знойдзе іх на гэтай зямлі халодны лёс. Што гэта? Ирина Сергеевна, ці не быў ваш дед або прадед офіцерам падчас паўстання 63-го года? А што? Тады, у жудасную верабіўную ноч, гэты чалавек, Юрый Гораў, рызыкуючы жыццём, дапамог маёй прабабцы, жонцы інсургента, пераправіцца на другі бок Дняпра, каб выратаваць жыццё яе мужа, майго прадзеда Грынкевіча, супольніка Кастуся Каліновскага. Правда, все аказалася дарэмным. Але я не ведаю, ці быў тады на Беларусі мой прадзед. Як было імя і па бацьку вашага деда? Не тое, пэўна, не тое. Гэтае неведанне ўсё адно збліжае нас. Все могло быць. Я веру. Вы хацелі штосьці прачытаць мне? Толькі не перабівайце.
Любая, помнишь? Была весна. Весна на гэтай зямлі. На машину просто летела сосна, у неба узняўшы крылья галін. І клаксона гук абуджаў лясы, іх празрысты зялёны дым, і была паўсюль неабдымная сінь і ў небе, і ў сэрцы маім. І чакалі нас тысячы гарадоў з мільёнам людзей і слоў, з белымі вежамі, з пенай садоў, з золатам купалоў. І чакала нас на лугах цішыня, месяц адбіты ў вадзе, белыя песні, што ціха звіняць у вушах дарагіх людзей. І ты мне была, як святло на вадзе, як подых, як верш, як хлеб. Дзе мне было на рукі глядзець? Я кахаў, а значыць, аслеп. Больш шчаслівы сэрца маё звязаў. Лёгка жыць было на зямлі. Я нічога табе не сказаў. Побач суседзі былі. Развітанне, зноў горад і зноў агні, бязладны гоман сяброў. І хутка мы будзем зусім адны, паасобку, у цемры дамоў. Ну скажыце што-небудзь, горад у сне, хвіліна і сам на сам. Калі-небудзь заходзьце дамоў да мяне. Метро маскоўскае, там. О, як лёгка май у палон бярэ. Хто паверыць, што ён адзвенеў? Я прыйшоў да родных дзвярэй, я прыйшоў да самых родных дзвярэй, і тут забілі мяне. На вуліцы неба, як пыльнае шкло, снег мокры дае і дае. Бегчы, бегчы, бегчы трэба было, бегчы прэч ад яе. Як я мог не заўважыць, што пралеска другому цвіце? Як я мог не заўважыць пярсцёнка на тонкай руцэ? Як я мог не заўважыць, што розны наш шлях у жыцці? Як я мог не заўважыць? Не заўважыў. Плаці. Ну што гэта, Андруша? Да я сам ведаю, што дарэмна, але я больш не мог. Цяпер мне лягчэй. Вы ж мяне зусім не ведаеце. Я ведаю вас лепей, чым вы самі. Я чалавек цяжкага лёсу. Вайна зачыніла перада мною дзверы ў тэатр. Абмарожаны ў 41-м рукі у музыку. Што мне засталося? Пісаць кнігі і тлумачыць другім. Нешта накшталт прычотніка пры храме мастацтва. Ну што вам гэта? Што вам я? Я не ведаю, што вас вяжа да гэтага чалавека, але паверце разумнаму сэрцу, гэты дом не для вас. Наперадзе столькі дзён, столькі. Я вам зараз скажу тое, чаго нікому яшчэ не казала. І паверце, гэта вялікая ахвяра з боку жанчыны. Асабліва ў такі момант. Немцы ў кастрычніку 41-го ўзялі Валакаламск. Іхнія танкі ўварваліся ў Можайск. Мне ўдалося прыбавіць сабе гады разам з адным хлопцам. Вы кахалі яго? Кахала. Як можна кахаць у 15 гадоў. А ён? Ён таксама. Я пачала забываць ягоны твар. Але вы чымсьці нагадваеце мне яго. Быў у нас камандзір аддзялення, Міхал. Сапраўдны дзед у параўнанні з намі. Яму было 19. І ён таксама кахаў мяне.
І вось у той дзень пачалося з абстрэлу. Калі ён скончыўся, усё поле было перакапанае, быццам тут цэлы тыдзень рылася свіння, вялікая, як слон. Потым немцы пусцілі супраць нас пяхоту і танкі. Цяжкія танкі «Валянцін». І тут здарылася дзіўнае. Нас было 200, амаль дзяцей, і мы адбілі атаку. Віця падабраў нямецкі аўтамат і прыкрываў тых, хто адступаў да сваіх акопаў. Я была непадалёк. І тут міна трапіла якраз у тое месца, дзе быў ён. Я яшчэ паспела ўбачыць высокі такі чорны маслісты слуп дыму і зямлі. І потым цемра. Мяне падабралі хлопцы. Міхал сам адправіў мяне ў медсамбат. Але што яны маглі тады? Асколак сядзіць у каласардэчнай сумцы цяпер. Ясно. А командир отделения это... Это мой муж. Што мне было да жыцця пасля той смерці? Я згадзілася. Можа, мне трэба было б маўчаць. Але маўчаць я не магу. Я кахаю вас. Нават больш, чым гадзіну таму. Ды няўжо вы не разумееце, няўжо вы не разумееце, што праз год, заўтра, сёння можа быць канец. Няўжо вы не разумееце, што я не хачу гэтага для вас, што я не хачу для вас яшчэ і гэтага гора. Я кахаю вас. Андруша, міла, не трэба. Не трэба. Вы паэт. І будучыня ў вас вялікая. Нашто ебець вашаму жыццю запаміраючы? Ну што мне? Што мне да ўсіх гэтых слоў і прычын? Калі мне нельга без вас. Пачакайце. Я павінна многа думаць. А як я да вас стаўлюся, гэта... Пра гэта няма чаго і казаць. Ірина. Я не думаў, што змагу, як хлапчук, насіць вершы, мерзнуць на тратуарах, з трапятаннем чакаць вашых лекцый у сераду і паміраць у астатнія дні. Не думаў, што ў мяне будзе заходзіцца сэрца, калі я убачу на вуліцы кагосьці падобнага, убачу падобнае паліто, падобны вузел валасоў. Ідзіце, ідзіце, прашу вас. Добра, я іду. Чорт, я забыў. Гэта вам. Гранат. Сімвал. Не ведаю, які сімвал. Мадонна на старых карцінах заўсёды трымала гранат у руцэ. Гэта сімвал улады. Трымайце, як сімвал улады надо мной. Сядай. Здорово. Як дома? Як писалася? Ну, ти сідай. Написаў, браце, сумную рэч. Ну? Паэму аб маці. Быццам зноў прайшоў шлях, уся гэтая гарота, нестача, слёзы. А тут яшчэ є смерць. Цяжка было. І ў тон настрою дзінтары. Юра за акном шуміць. Кожную ноч. Глядзі, што я табе прывез.
Поўзаў, браце, па беразе для цябе. Ну, покажи. Хацеў табе палатку Куды прывезці. глянуць? Ну, глядзі. Глядзі, як прыгожа, а? Сапраўднае золото. О, Янтар. янтар. Ух ты. А я что тебе привезу? Знаешь что? Зубра новонародженного. Хочешь? Зубрыху. Ах ты! Прывязі зубрыху. Буду вадзіць яе на пашу Останкіна, выпушчу на партэры гуцю падласая. Ну, як лекцыі, як Горава. Да дрэнь у мяне справы, Янка. Бачу. За месяц, пэўна, і шчасце Гора набраў поўную торбу. Апавяданне будзе доўгае. Стаўляй каву. Ты ведаешь, что я сказал ей об усім? Так, бо я паехаў на другі дзень. Я так и не дочекался твердого отказа. Она кажет, что я неразважливый, размовляю со мной про все, абы не успоминать того, что было. Широкий диапазон. От конкретной музыки до Фрейда, от антиматерии до лютающих талерок. Так... Яна баіцца цябе. Гэта дрэнна. Гэта можа не скончыцца добром. Не прапановвай ёй пакуль што пасці ад мужа. Не могу. Або яна, або нікога. Вар'ят. Чытай вершы. Якія? Ведаеш, якія. О, весна, тополь, свете милый, солнце нимб, облаки, сад, рака, золотая подоплека крыла у молодого звонкого шпака. Вечер затеплил бярозак свечей, я один, ты не померла. Нет, мой забытый, мой апошні светач, ты ў чужым акне, а не ў труне. Як могла застацца ты ў кайданах, як могла адмовіцца пайсці да палян, дзе месяц закаханы, песні сноў блакітнай узрасціў. Пэўна, я турму не здолеў тую, гнеўнаю пагардай скалануць, дзе цябе цалуюць, як катуюць, і ўладарна лашчаць, быццам б'юць. Вей твоих, плечей твоих похилых, более не кране моя рука. Над сусветом золотые крылы молодого звонкого шпака. Кличуть лебеди у ночи весенней, кидаючи поўдзень соловьям, и разлив широкі, як натхнение, як любовь забытая моя. И нема в души моей проклёнов, и нема на веях тяжких слез. Заставайся у клетцы залачонай, ты сама абрала гэты лёс. Над кахання нашага магілы, што загубіцца ў былых вяках, залатая падаплёка крылаў маладога звонкага шпака. Сёння раніцай я зусім была вырашыла не бачыць вас. І вось не магу. Вам нельга ад мяне. Ну, вось бачыце, я з вами. Я вельмі кахаю вас. Ведаеце, все адно вочы мае і мае вершы нікому не патрэбны, калі няма вас. Ну, што б вы хацелі, што? Выходзьце за мяне замуж. О, Андруша, учора я чамусьці дала згоду на аперацыю. Мне раптам
Вельмі захацелася жыць. Калі не пайду, абяцаюць год жыцця. Таму не трэба пакуль пра гэта. Я ведаю. Я, можа, горш за іншых, я, можа, нават сярод нашай браці не самых лёгкіх людзей. Жывіце для іншых. Хіба магу я строіць нейкія планы псаваць вам жыццё? Кідайце гэты халодны дом, вам цяжка там. Адкуль вы ведаеце? Я настроюся на вашу хвалю. Я заўсёды ведаю, калі вам бывае цяжка. Забіце мяне, я не магу без вас, я не магу без вас. Я не хачу вас забіваць. Чакаць мне вас. Працаваць мне для вас. Чакайце. Працуйце. Не хочу, стары, упиваться, не жадаю гибеть у сне. Сёння выпаў, як кветкі акацыі, сакавіцкі апошні снег. І он крычыць под ногами ад шчасця, і он спявае аб новых днях. І драты, як марскія снасці, знову здатныя ветры зіўзняць. Ноч ідзе са мною да рання, каб сустрэць пацалункам яго. Новы дзень, мой, маё світанне, новы прывід шчасця майго. Боже мой, як я стаміўся, я хочу спаць. Зараз кінуся ў ложак і буду спаць, спаць, спаць. Хто тут? Чакайце. Не запальвайце святла, не варта. Гэта нейкі новы прынцып знаёмства. Што вам патрэбна, маё жыццё? Да не, мне хутчэй патрэбна ваше сумленне. Давайте бліжэй. Вось сюды, сядайце. Я сам збіраўся зайсці да вас. Вы опередили меня, Михал. Ну, добро, будем говорить без святла. Я не прашу у вас прабачэння за ўварванне, як вы не прасілі ў мяне. Я падняўся сюды. Дзверы не былі замкнёныя. Яна пра ўсё расказала мне. Добра зрабіла. Я сам збіраўся зрабіць гэта заўтра. Чаму ж вы не зрабілі гэтага раней? Не прыміце гэта за прабачэнне, але каб я з самага пачатку ведаў, што яна замужам, я неяк адолеў бы сябе. На жаль, потым было ўжо позна. Не ведаючы цвёрда яе адносін да мяне, я не мог падвесці яе. Але завтра я хотел высветлить вами все. Чему вы думаете? Я не хочу зараз, Светла. Ну? Яна сказала, что я и так бачу вас у 41-м. Что вы подобны на того. А вы не можете даровать ему и зараз? Не. Мне просто не хочется лишний раз глядеть у вочы человека, які прыйшоў у мой дом. Я ведаю, я нарабіў вам
болю і гора. І, прызнаюся, вы маеце права на жорсткія словы, але маеце права у апошні раз. Цяпер усё ясна між намі, і лепей за ўсё абысціся без лішняга віску, па-мужчынску. Скажу вам шчыра, я кахаю яе, але я не ведаю, што сказала вам яна. Сказала, што, здаецца, неабыякавая да вас, што не ведае, як ёй паводзіць сябе зараз. Тады я не ведаю, чаму вам не саступіць з дарогі. А вы думалі, што я таксама кахаю яе? Думаў. Тады пакіньце нас, пакіньце яе. Бо яшчэ яна сказала, што не захоча нанесці мне апошняй крыўды. Такое можа здарыцца з усякім. І таму я дарую ёй. А хіба любоў патрабуе даравання? Ці не думаеце вы, што з каханнем нешта неладна, калі ёсць патрэба дараваць? Я не магу пайсці ад яе, Міхал. А што вы можаце даць ёй? Што? Нічога зараз, праз некалькі месяцаў, калі надрукуюць мае творы, калі выйдзе фільм, всё. Але і зараз, і потым, да канца дзён я дам ёй самае неабходнае. Цеплыню. Не. Я ўсё ж не магу пайсці адсюль, не пабачыўшы вас на свае вочы. Калі ласка. Той, што прыходзіў тады. Ну што ж, сапраўды падобны. Я, відаць, недаацаніў сілу першага кахання. Да спаткання. Бывайце. Але вы павінны ведаць, што я не адыйду. Я ведаю. Янис, я забараняю вам гаварыць са мной на гэту тэму. Я і не хацеў гаварыць. Але ж ён мой сябар. І як вы з ім сябе паводзіце? Гэта ўжо занадта. А як мне з ім сябе паводзіць? Я замужам. Але ж вы давалі яму надзею. Больш таго, вы даказвалі неаднойчы, што кахаеце яго. Вы нічога не ведаеце, Ян. Ведаю. Гэта бесчалавечна. Або будьце з ім, або пакіньце яго назаўсёды. Ён не мае права нічога патрабаваць ад мяне. Мае. Да зразумееце ж, ён вас кахае. Кахае. І гэта такое каханне, якое раз в стагоддзя бывае на зямлі. Такое каханне, аб якім марыць кожная жанчына. Усё жыццё вам такія пачуцці клалі пад ногі. Дакарайце. Я проста бачыла, што ён як адурэў, што нельга яго пакінуць без усякай надзеі, што трэба паступова. Глусіце. Ян. Гэта ён параіў вам прыйсці да мяне. Дрэнна вы яго ведаеце, Ірына Сергеевна. Ён бы забіў мяне, каб толькі падумаў. А вы? Кахайце яго, Іра. Вам пашанцавала. Ён вялікі ў каханні чалавек. Махніце рукой на ўмоўнасць, на дабрапыт. Усё гэта лухта. Ідзіце за ім. Пакуль сэрца маладое, пакуль яно кахае і хоча кахання. Сэрца. Што вы ведаеце, Ян, пра маё сэрца і наогул пра мяне? Ну што ж, я думаю, нам пора закончыць гэтую непрыемную для нас размову. Вы
Правильно. Сказали, трэба выбирать. Я выбрала. Я нічога не хочу мяняць у сваім жыцці. А тое, што было, мінулася. Адзінае, што я магу вам абяцаць, Ян, гэта... Я больш не дам вашаму сябру поводу спадзявацца. Думаю, што ваша місія выканана. Прабачце, мне трэба пабыць адной. Ірына. Ідзіце, Ян. Прашу вас. Ці пойдзеце вы? Все. Кропка. А жыць неяк трэба. Я не ведаеш, я ніколі не скарджуся. Але, напэўна, ніколі нічога не здолею напісаць. І таму ты сабраў чемодана, каб кінуцца, бегчы за месяц да сканчэння курса. Ну, гэта ўсё лухта. Маё рашэнне канчатковае. Парты Паляшук. Табе з нажытку дарую дывановае пакрывала, ведае нашых. На ціхаакіянскіх ветрах яно мне без патрэбы. Андруша. Янка, не шматуй ты майго сэрца. Ну што? Табе ж яшчэ месяц у Москве. Потым цябе чакае жонка, сын. Каб не гэта ўсё, я адразу нават без адзінага слова ўзяў бы цябе з сабою. Згода. Калі табе немагчыма без мяне, на ліпень і жнівень з'ездзі ў Рыгу, а потым на ўсю восень прыязджай да мяне. Я ведаю, зараз табе цяжкавата, а ў мяне хутка ганарар, грошы я вышлю, уладкуем цябе на той карабель, дзе буду я, будзем плаваць разам. Курыльскія астравы, мора. Осенью там такія ясныя дні, то там. Что такое? Что такое? Ай, нейкая жанчына звоніць вам по телефону. Ну, скажите, калі ласка, что... Ну, что я ни с кем не жадаю размаўляць. Ну, як же гэта так, Андруша? Ну так, Матвеевна, ну просто так, ну, які голос? Які, ну не вельмі малады. Ну, так усё роўна. Хоть ведаеце, что не трэба казаць, что я не хочу, скажите, что меня нема. Все, Матвеевна. Все, друже. Все. Кропка. Ты иди, Янка. Добраніч. Иди. Добраніч. Давай. Апошняя ноч у гэтым пакоі. Які ён гулкі гэты пакой. Як бягуць па сценах адбіткі святла, страшна. Боже, як адзінока, як холодна. 20 век. Тень вертолета ляціць над гмахамі дамоў. На яростно высокой ноте трапеча праца гарадоў. Бяжыць над залатым бетонам, над эстакадамі ў сусвет, над трызненнем людзей шалёным трывожнае святло ракет. І горад ад неона сіні, дзе век прыстанак свой знайшоў, трымае ў вуліцах жанчыну з дзіцячай спудженной душой. В адвечнай празе чалавека яе душа, яе рука шукае месца ў гэтым веку і ўсё не можа адшукаць. То ў шыльдах Суціна, то ў Хласка, то ў Боттичелі, то ў Мане,
у канкрэтнай музыцы у Пікаса, хлусні, каханні і ў віне. Карэктным мужы і ў кватэры, у калекцыі старых карцін, ва ўсмешлівых старых хімерах ці новых. Знае Бог адзін. Мана ад прагі ўстаткавання, мане ад снегу за акном. Няма святла, няма кахання, холодны свет, холодны дом. Не ведае, што век 20 в святле, што бачыць ясны зрок, у літасці, у ламанні кратаў, паўстанні полымя на змрок, мне скажуць, моцным без патрэбы трымаць над прорваю такіх. А я уяўляю зоры ў небе і вочы, што жывуць без іх, і нават больш яе кахаю, няўтульная душой да дна, зусім малая, трапяткая. Яна адна ў мяне, адна. Зараз. Вы Андрей? Я Андрей. Проходьте. Дякую. Яна чакае вас. Што з ёю? Што з ёю? Надзвычай моцны сардэчны прыступ. Нават цэлая серыя. Я звонила вам, але вас не было. Адкуль вы даведаліся? Я заўсёды ведаю, калі я дрэнна. А што, дзе? Яна не спіць? Дзе яна? Не спіць з вечара. Ідзіце да яе. Можна? Андрей. Я, Гриша. Сядай. Дай мне руку. Слухай. Я хочу оправдаться перед тобой. Оправдаться? Я не ведаю, ці можна мне дараваць. Але я прашу, даруй мне. Даруй мне сотні горкіх слоў. Не трэба. Ты ж мне казала і сотні нашых слоў. Я памятаю толькі іх. Не. Ты слухай. Я не ведаю, як растлумачыць. Але я прачувала сённяшні дзень. Мне здалося, што табе будзе лягчэй, калі ты будзеш успамінаць мяне з нянавісцю. Не з вечным болем. Таму я і рабіла ўсё наадварот, таму што адчувала. Але я ўбачыла твой твар у апошнюю нашу сустрэчу. Такі бывае, калі паміраюць. І тады я сказала яму, што больш не магу. Што без гэтага кахання мне не жыць. Ён паехаў на поўдзень. Ён мужны чалавек. А ўвечары мяне скруціла. А куды ён паехаў? А можа я... Не. Не трэба, каб ён ведаў. Я хочу хоць памерці пры табе. Маўчы. Я тебе вырву. Я вырву тебя, я не дам. Мне без тебя нельга, ты разумеешь? Мне без тебя нельга. Сапраўды? Так. Сапраўды. Для мяне зараз, добрый снег толькі таму, што яго можна стрэсаваць на тебе. На што я сабе, калі тебе няма побач? На што мне рукі, калі я не магу абдымаць тебе? На што мне вочы, калі я не магу імі глядзець у твае вочы? Агеньчык ты мой, в ледяную ночь, заяц мой. Добре. Відаць, тады трэба біцца.
то ўжо нічога не зробіш. Трэба. Заўтра пойдзеш у інстытут грудной хірургіі, скажаш потым, згоден ці не. А твой стан... Ты ж ведаеш, гэты асколак зарубцаваўся ў капсулу. Працэс ідзе далей. Тогда я скажу адразу. Операция. І ўсё ж не спяшайся, не спяшайся. Операция. Я схожу сегодня. Сегодня скоро почне днеть. Я зараз. Да не, транспорт яшчэ не ходзіць. Пойду пехотою. А ты спи. Ты спи, спи. Тебе трэба спать. Я сапраўды бадай засну. Я спакойная зараз. Спи. Ну что ж, не буду сутешать. Вы, мужчины, повинны уметь глядеть смерти в очи. Так вось, у яе мало шансов. Але повинны выбирать и вы. Або повольная смерть праз некалькі месяцев, и пакуты сумления, что не уратовали, Або пакуты сумления, что поклал под нож сам. Может быть и так. Я ще папярэджваю. Часам операция пройшла, усё добра, потом выявляется, что человек повольно гине. Что и мы ему ничего не дали. Бо гэткая траўма для сэрца аказалася не пад сілу. Я кажу вам гэта, каб вы загадзя ведалі. Может быть, горшае. Я сгоден на операцию, профессор. Хворая ваша жонка? Яна не жонка. Яна ўсё існаванне маё. Значит, тыдзень падрыхтоўкі и операция, ну, скажем, у чацвер вечером. У чацвер? Дякую вам. Дякую. Завтра ўсё пачнецца нанова. Або ўсё скончыцца. Не трэба так, не трэба так, я ведаю, все будет добра. Я павінна прызнацца табе яшчэ ў адно маёй хлусні. А можа, не трэба? Трэба. Ты не спіш трэцюю ноч, ты ўвесь час каля мяне. Я скажу, мне будзе лягчэй. Я засну, тады заснеш і ты. Я боюсь. Але скажу. Добра, толькі ты не хвалюйся, калі ласка. Поцелуй мяне. Я ведала гісторыю на пароме. Гэта і сапраўды быў мой прадзед. Толькі ніхто ў нас не ведаў прозвішча расстралянага. Але я баялася прызнацца табе ў гэтым. Чаму? Гэта быў бы тады канец, як на канаванні. Ратунку ўжо тады не магло быць. А я так баялася. Баялася жыцця з такім, як ты, бо трэба было стаць зусім іншай. Баялася цяжкасцей. Баялася быць цяжарам для цябе. Як я цябе мучыла. Пакінь, гэта было ўсё адно шчасце. У нас яшчэ ўсё наперадзе. Ну, вядома. Даруй мне за ўсё. Я добрай буду да цябе. Я ўсё выкуплю. Буду ласкавай, пяшчотнай,
до конца своего. Вось ты очуняешь, и мы поедем у Суходол. Як там дождь бежить по рацэ, вода як закипая. А у нас под чаўном тент, а ў чаўне шмат сена, пульхнага свежага. Ну, голова дурэе. Я вельмі хачу ў Суходол. Мы пойдем на место, дзе быў паром. Так, каб нашы, ну тыя, што былі да нас, маглі бачыць гэта, як бы яны ўзрадаваліся. Ведаеш, мне заўсёды здавалася, што у тую ноч паміж маёй прабабкай і тваім прадзедам быў пакладзены, ну, пачатак чамусьці падобнаму на вялікае, амаль нязмернае каханне. Яно толькі не паспела набрацца сілы. Каб быў час на тое, каб яна забыла боль, каб яна не трапіла ў высылку, яны б, магчыма, пакахалі. Шкада. Шкада, што ў іх не атрымалася тое, што ў нас. Мне зараз заўсёды шкада ўсіх, у каго не атрымалася тое, што ў нас. А цяпер дай мне лекі, я вельмі хачу хутчэй быць здаровай. Для цябе. І прыгожай хачу быць. Нават заўтра. Ты толькі спакойна, спакойна. І ты не бойся. Все будет добро. Я буду помочь. Я не боюсь. Гэта ж я иду до цябе. Я вельмі яе люблю. Справядлівасць, калі ты ёсць, ну зрабі, каб яна жыла. Ёй нельга памерці. Возьми у мяне палову жыцця і падзялі з ёю. Возьми у мяне, возьми. Ну, возьми. Няхай ніколі не бачыць яе. Няхай ніколі не бачыць яе. Няхай ніколі не бачыць яе. Або ведаць, што жывая. Што жывая. Нават ведаць, што кахае другога, абы ведаць, што яна засталася жывая. Жывая, што яна жывая. Жывая. Андрей, яна кліча цябе. Што? Кепска. Яны змагаюцца. Але кепска. Ходи сюды. Покиньте нас одних. Нельга, я повинен застаться. Пакіньце, калі ласка, нас адных. Пакіньце. Поцелуй меня. И прочитай мне той вірш. Памятаешь? Сумесь Буратино с Заэлитой.
зорка незгасальная в окне. Сумная, прыгожая, забытая, увечар ты прыходишь до мяне. Смешная и нібыта заспаная, под пяшчотаю маёй маўчыш, а пасля аддана і рахмана засынаеш на маім плячы. І малю я сонца, неба, корсту, хай яны палаюць над табой, над тваёй былою крыўдай жорсткай, вечная пяшчота і любоў. Хай не будуць да цябе суровыя, на ласкавы пакладуць пясок, горы вечныя ўзнясуць у галовах, успеняць мора добрае ля ног, нагадаюць цёплай ласкі хлебам, сцішаць успамінаў злых прыбой. І тады я стану вечным небам, сінім, вечным небам над табой. Янис, проведи меня до выхода. Мацуй, мой родный. Зрабі ўсё, каб адправіць яе у Суходол. Яна хотела быть там. Прабач, я не могу ходить сам паўсюль. Я только повезу. Я разумею тебя. С часом и я абавязкова пойду туды, калі наблизится конец. Мы ляжем побач у маёй зямлі, каб зводдаль бачыць буслянку, а под гарою Днепро. Паромная гісторыя скончылася.